Не звярнуць увагу на гэтую грацыёзную машыну проста немагчыма. Рарытэтны «Опель Капитан» 1939 года выпуску быццам бы госць з іншай эпохі. Але па дарозе бяжыць хутка і жвава, даючы фору некаторым сучасным авто. Затым, як пенсіянер з Барановіча Мікалай Рабцевіч аднаўляў гэты «Опель» у сваім гаражы, з цікавасцю сачылі ўсе соседи. На іх вачах і ржавая, нікому не патрэбная разваліна пераўтварылася ў сапраўдную прыгажуню. Эта машина «Опель» моя ровесница. Мне вот 80 лет будет. Я еще помню, маленький был в войну, как немцы ездили. В общем, ездили-то это, как говорится, полковники на этой машине. Я помню ее, как начал он делать. Не было запчастей, он то варил, то крылья там переделал, там стоял двигатель 40 лошадиных сил, если родной. А сейчас уже он 100 лошадиных сил, этот двигатель. Але «Опель Капитан» далёка не адзінае авто, якому Мікалай Рабцевіч падарыў новае жыццё. Зараз у яго ўласным автопарку 6 машын, самая малодшая з якіх 93-го году выпуску. Амаль штодзень у сваім гаражы пенсіянер нешта рамантуе, зварвае і перароблівае. Старые машины не все. Взять «Опель Капитан», взять «Победу» нашу, взять «Волгу» 21-е, да и 24-е вообще-то. Конечно, металл был и сделанный, и красиво, и машины ходили. А сейчас, естественно, новые. 5 лет машине, все. Кожную з уласнаручна адрэстаўраваных машын Мікалай Михайлович любіць па-свойму. І яскравы жоўценькі запорожец, які дастаўся яму ў практычна безнадзейным стане, а цяпер бадзёра буркоча рухавіком ад Audi. І чырвоны фургон Баркас Б1000, які быў выпушчаны ў 1965 годзе ў ГДР, нават такой дзяржавы ўжо няма, а адноўлены фургон усё ездзіць, дапамагае барановіцкаму умельцу па гаспадарцы. Восстанавливать машины мне нравится, когда машина ржавая, естественно, доживая свои, а тут восстановил и посмотреть на нее любо, и людям показать. Між тым пенсіянер не толькі аднаўляе старыя машыны, але і прымярае на сябе ролю канструктара. Вось гэты трактар ён з нуля літаральна за 2 месяцы сам сабраў з падручных матэрыялаў, прычым падчас даволі незвычайных. Раму сварил полностью сам, двигатель «Опель Кадета», турбодизель 1,6 объем. Раздатка с Нивы, коробка Audi 100, капот с холодильника ЗИЛ Москва. Получилось классно. З дапамогай гэтага трактара майстар цяпер робіць шмат якой работы і дома, і на дачы, а зімой расчышчае па ўсёй вуліцы снег. Сам ён лічыць, што не так і важна, што яго машына літаральна сабраная па кавалачках з міру па нітцы. І разумее, што за прафесіянальнымі аўтарэстаўратарамі яму не ўгнацца. Але калі замест кучы нікому не патрэбнага металу з'яўляюцца машыны, якія прыносяць радасць і карысць людзям, у Мікалая Михайловича гаворыць, спявае душа. Аліна Ракус, Юрый Печур, Александр Герасимчык, тэлерадыёкампанія «Брэст».